Вёска ўспрымала сябе як адну цэлую сям'ю, таму абрады вельмі сямейныя. Напрыклад, калі у іншай вёсцы нарадзілася дзіця, то ў нашу вёску яго б не пусцілі, пакуль не пакрысцяць. Інакш думалі, што гэта нанясе шкоду ўсім немаўлятам у нашай вёсцы. Калі ж нараджалася дзіця, то потым бабку-павітуху цягнулі на баране праз усю вёску. А ведаеце навошта? Каб народжанае дзіцятка было ў вёсцы не апошнім. Агулам, барана – гэта такі вельмі магічны інструмент у беларускай вёсцы, бо барана – той інструмент, который бароніць, разроўнівае зямлю. І адначасова бараніць – гэта значыць ахоўваць, защищаць. Ну дык вось, у восень, калі ўжо сабралі ўвесь уражай, адзін з мужчынаў, гаспадар заможны, мусіў тройчы з канём абысці з бараною вёску і такім чынам абараніць яе, закрыць ад бедаў.